70 гадоў без заганнай працы і больш за 20 тысяч выпускнікоў. У Магілёўскага бібліятэчнага каледжа юбілей з дня заснавання. Сёння выпускнікоў унікальнай для Беларусі установы адукацыі можна сустрэць на вёсцы і ў сталіцы, у маленькіх бібліятэках і ва ўніверсітэтах. Заснаваны адразу пасля вялікай айчыннай, тады яшчэ тэхнікум забяспечваў высокакваліфікаванымі кадрамі бібліятэкі рэспублікі. На ўрачыстым святкаванні 70-годзя ўзгадвалі гісторыю і тое, што сёння каледж застаецца унікальнай для Беларусі установай. Востребованасць на выпускнікоў каледжа высокая. Практически ежегодно то количество заявок, которые приходят на наших выпускников, в два, а то и в три раза превышает непосредственно само количество выпускников. Будучыя бібліятэкары ідуць сюды як па падказцы сэрца, так і па жыццёвых абставінах. Але ў каледжы ганарацца тым, што для многіх іх навучэнцаў на пачатку выпадковы выбар, потым стаў свядомым. Выбар работы не особо насилие, поэтому так вот, можно сказать, получилось, что пришла туда. Не пожалела. Начала работать, естественно, без библиотечного образования. Сюда пришла, ну, конечно, очень много узнала для своей работы. И ошибки свои, которые допускались. Дарэчы, сярод выкладчыкаў шмат былых выпускнікоў установы эканоміку і ветэраны, што ўсё жыццё аддалі каледжу. Наслаждение, испытанное от работы, которая удалась, и почувствовав, что она нужна кому-то, это надо испытать. Мы заходим в библиотеки нашего города, и как мы довольны. Видим знакомые лица, умные, красивые, знающие, интеллектуальные такие библиотекари. Понимаете, душа радуется и поет от этого. Бібліятэкар закладае будучае, не пафасныя словы, упэўненыя ў каледжы. Прывіць дзіцяці любоў да кнігі, адказная, ўдзячная і патрэбная праца. Тэтяна Дмітрыева, Дзяніс Бутылін, навіны рэгіён.